Вітаем вас, сябры! Працягваем знаёмства з кнігай Міколы Маляўкі «Сядзіба або хата з матчынай душою». У сённяшнім выпуску раскажам пра вячоркі, попраткі. Вясковая моладзь любіла павесяліцца, але вясною і летам было не да забаў. Хапала работы ў полі і на лузе, дома, на сваім агародзе. Толькі позняй восенню, калі дакопвалі бульбу ды прыбіралі апошнія буракі, можна было сабрацца разам. Вячоркі або попраткі – гэта даўні звычай вясковых дзяўчат збірацца з работаю ў чыёй-небудзь хаце. Адны прыходзілі з прасніцаю, хто з воўнаю, хто з кудзелію. І пралі, цягнучы нітку, спрытна накручвалі яе на вераценца. Другія прыносілі з сабой клубочкі каляровых нітак, каб вышыць кашулю, рушнік або хусцінку. Спачатку працавалі моўчкі, потым спявалі, ападае лісточак на жоўты пясочак. Песню падхоплівалі астатнія дзяўчаты. Ападае лісточак дзевачцы на вяночак. І рвалася нітка ў руцэ, хавалася ў клубок іголка. Хлопцы разбіралі дзяўчат і пачыналі танцаваць пад гармонік. Стаміўшыся, частаваліся, у потайцы адкрыта абменьваліся падарункамі. Дзяўчына дарыла свайму хлопцу хустачку на соўку. Хлопец ёй у аддзяку новае вераценца або, на заздрасць сяброўкам, святочныя лапцікі. Смелая дзяўчына, бывала, адразу ж і прымярала іх, а калі якраз па назе былі, то і абнаўляла, пускалася ў скокі з кавалерам, яшчэ і падпявала часам, цешачы сябе і ўсіх астатніх. Танцавала рыба з ракам, а пятрушка з пастарнакам, а цыбуля з часнаком, красная дзеўка з дзедзюком. Як заварожаныя, слухалі песню гаспадары хаты, дзеці на печы. А тут якраз і хлопцы падыходзілі. Некаторыя таксама з работаю, плялі лапці, выразалі лыжкі, выструхвалі і шліфавалі вераценцы для дзяўчат. І адразу ажыўляліся вячоркі. Гучалі жарты, смех. За акном ліў дождж. Пазней, зімою, гуляла завея, а ў хаце палілася печка грубка. Цёпла было, утульна і весела. Не спалі на печы дзеці, пільна сачылі за тым, што адбывалася ў хаце. І назаўтра уся вёска ведала, хто каму што падарыў. З павагаю адносьцеся да культуры і спадчыны нашага народа.